Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння па традыцыі сустрэча з нашым, можна сказаць, амаль што штатным аналітыкам, блогерам, сябрам выбарчага спісу блок Прокопьева Егорова на выборах у Координацыйную раду Александром Кныровичем. Добрый день, спадар Александр. День добрый, спадар Зміцер, день добрый, паважаныя гледачы. Что вы так загадкава і неяк нават з хітрыцой нейкай паглядзелі, усміхнуліся. А мне вельмі цікава, што у вас за такая вісюлька? Вісюлька. А вот тут вот, дарэчы, і написано репортер. Ага. Дапамагае? А то зараз проверим. Давайте поглядим, ці дапаможа вам ваша бізнес, я не ведаю, минулое, а можа і будучае, а можа і сённяшняе. Вы в принципе бізнесменам застаецеся, ці уже стали палітыкам? Ці палітыку зрабілі бізнес? Як Павел Латушка назаўсёды пасол, так я назаўсёды бізнесмен, але здаецца, гэта некая такая яшчэ такая функцыя, якая так яшчэ спіць. Яшчэ не адчынілася ў Польшы, а уже зачынілася ў Беларусі. Ну, галоўнае, што вы не назаўсёды крымінальны аўтарытэт. Ці як яно там лічыцца? Ну так, ну вельмі цудоўна. Мы ідзем по такому шляху, вельмі небяспечнаму шляху пайшлі. Галоўнае разабрацца, для каго ён небяспечны. Для мяне, для вас, для блока Прокопьева Егорова, для будучыні бізнесу. Слухайся, у нас там так шмат крымінальнікаў. У самого яго этого самого Прокопьева уже 25 гадоў есть, два разы 25 гадоў, таму тут няма нічога. Можна даже перейменаваць неяк блок про крымінальнікаў. Напэўна, у нас набіраецца найбольшая колькасць гэтых. Дарэчы, калі ўжо неяк так закранули, хаця планаваў з іншага пачаць, ці стала для вас нечаканасцю тое, што усе выбарчыя спісы прызналі бандфармаваннямі? Ну нет, конечно, слухайте, ну мы чакалі, і дзіва толькі, што гэта заняло столькі часу, ўсё ж таки, вы ведаеце, калі у нас былі прынятыя гэтыя выбарчыя спісы, ўжо амаль месяц прайшоў, і тое, што ім спатрэбілася гэты месяц, каб ўсё ж таки прыняць гэта рашэнне, азначае вось гэтую хуткасць рэагавання. Так, ну добра, што яны не прынялі гэта ўжо пасля выбараў, паспелі до. І тут вельмі цікава для людзей, якія такую ж тэорыю загавара прасоўваюць, чаму некаторыя спісы былі на мінулым тыдні, а нашы і астатнія толькі на гэтым тыдні. Мы можам паразважаць пра гэта, як гэта было там па алфавіту. А у вас ёсць нейкія канкрэтныя дакладныя звесткі, інсайды адтуль з глыбінь лукашэнкаўскіх так званых сілавічкоў? Не, гэта не да мяне, у меня няма такіх звестак, я не цікаўлюся гэтым. Але ну вось такое адбываецца. Калі без жарту, то канешне гэта не з'яўляецца нечаканасцю, і тое, што удзел у выбарах гэта ў першую чаргу не грошы, якія можна будзе папіліць у Координацыйнай радзе, як кажуць некаторыя крытыкі, а ў першую чаргу это 15 гадоў і немагчымасць прысуду 15 гадоў і немагчымасць нікуды выехаць да краіны, якія выдаюць да Беларусі. Гэта так. Таму чакалі, ўсё нармальна, ўсё на сваіх месцах. А як вы лічыце, ўсё ж таки шмат словаў пра тое, што да што гэта Координацыйная рада, да пустое месца, да нічога яны не вырашаюць, прычым як з боку і крытыкаў тут адсюль у дэмакратычных сілах, так і безумоўна прапаганды. І ў той жа час такая нервовая рэакцыя на это. Адкуль? Так слухайце, у гэтым жа і сэнс. Галоўныя гэта самыя аматары, заўзятары гэтых выбараў, гэта КДБ і беларускае тэлебачанне. Таму што учора я пасмотрел мукавозчыка, напэўна, я быў там нікалі не адзіны, як быў выпадак, то амаль адзіны чалавек, які как бы распавядаў. Вы робіце ім прагляды? Ну ведаеце, не я ім так раблю, як яны робяць мне, ведаеце? Таму што мы паговорым пра гэтым как бы трохі пазней, пра тое, што адбылося з маім відосам. А ў яго вельмі шмат ад мяне не стала, таму што такіх дурных, як я, вельмі не шмат наогуле. Так вось я паглядзеў яго відос, таму што ён быў прысвечаны цалкам Координацыйнай радзе, і 6 хвілін гэты стары блазан несмешны даказваў гледачу, што нічога цікавага ў Координацыйнай радзе няма.
ні на што яна не ўплывае і 6 минут как бы гледачу гэта было адмыслова сказано ці это по Фрейду было глядач быў адзін Кныровіч і яму ён даказваў я адчуваў што гэта да мяне асабіста такая размова вось ведаеце ён атрымаў за гэта заробкі гэта было выкладзена на дзяржаўных нейкіх ресурсах гэта жыве існуе гэта ў такім поле і ён даказвае што гэта не цікава таму з таго боку все нормально, все им цікава і яны я 3 дні бегла до вас, каб сказаць, як вы мне абыякавы. Да, таму з таго боку все нармалёва, яны ставяцца да Координацыйнай рады вельмі сур'ёзна, больш сур'ёзна, чым ставяцца крытыкі з гэтага боку. Таксама, ведаеце, тыя крытыкі, якія з гэтага боку знаходзяцца, я разумею, а што вы зрабілі за 3,5 гады? А дзе там яна была тады ці сюды? А ці можа там Координацыйная рада весці войскі ў Беларусі ці нешта яшчэ? Цікавае пытанне. Ведаеце, Координацыйная рада – гэта структура. Яна зрабіла за астатні год тое, аб чым казаў Егоров. Магчыма, мы можам ацаніць гэтую вынік як там 5% ад магчымага, і ніхто з гэтым не спрачаецца. Але зараз, калі будзе Координацыйная рада, якая будзе абраная на гэтых выбарах, і калі кожны там чалавек этой Координацыйнай радзе скажа, меня бралі мои выбаршчыкі, яны патрабуюць вось гэтага, то будзе значна больш падставу, каб размаўляць у тым ліку і з міжнароднай супольнасцю. Но па-другое, паглядзіце, што зараз робіць Пал Палыч. От паглядзіце астатні там тыдзень працоўны Пал Палыч. Ён перайшоў з пытанняў санкцыяў на пытанне рэальных праблемаў людзей, якія жывуць, напрыклад, у Беластоку ці ў Вроцлаве ці дзесьці яшчэ. І гэта ўжо добра. Гэта ўжо добра. Таму давайте дадзім магчымасць, давайте дадзім шанец Координацыйнай радзе 3-го склікання і астатнія пытанні ў гэтым сэнсе. А якія ёсць іншыя прапановы? Як рэальна, у каго ёсць такі, ведаеце, рэальныя планы, як заўтра прыйсці, як кажа Лукашенко, захапіць Кобрынскі раён, не ведаю, што абвесціць как бы незалежную Беларусь. У каго ёсць якія такія прапановы, якія бы казалі, што не, трэба адмяніць, адкласці ў бок всялякія выбары, трэба адкласці бок вот гэтую працу, якая неэфектыўная, ніхто не кажа, што яна была эфектыўная, так? І трэба рабіць вось гэта. Я чуў, ведаеце, што я чуў? Гэта такія ад маргінальных такіх элементаў, што вось быў там супраціў, калі пачалі там, нешта такое рабіць акцыі сілавыя ў Мінску, і нехта забараніў. Нехта не выдаў грошы на них, і ўсё. Гэта адзінае, што я чуў. Таму трэба рабіць далей. Засталося да выбараў ужо тыдзень, 20 траўня ўжо будзе выкладзена тая самая прылада, праз якую можна будзе галасаваць. Лібер прэзентаваў тое, што там будзе, і вельмі добра тое, што гэта будзе так, вельмі будзе кароткі тэрмін, таму што ён слушна кажа аб тым, што, слухайце, мы же не існуем у некам вакууме, дзе мы робім такія празрыстыя выбары. Не, у нас есть той бок, які, як только мы выкладзем гэтую прыладу для галасавання, адразу выкладзе яшчэ 10 гэтых сімукляраў гэтай прылады і будзе змагацца. І таму з пункту далежання бяспекі 20 траўня будзе. І там ўсё так, нармальна. Я маю давер да Лібера, і зноў ён дэманструе, што ў яго ўсё ў парадку з адчуваннем рэчаіснасці, што галоўнае гэта бяспека. А далей крок за кроком. Добра, да тэмы, можа быць, Координацыйнай рады і вакол яе жыцця мы вернемся трошку пазней. Давайте, вы недарэмна ўзгадалі пра рэакцыю і тое, хто каму насамрэч робіць прагляды. Вы там гладкай з адзіным гледачом Кныровічам ці той же самы адзіны глядач Кныровіча мукавозчыку, самому вядомаму Залатому Перу. Можа быць, ён яшчэ там залаты, не знаю, там голас ці залатой рот беларускай журналістыкі лукашэнкаўскай. Ведаеце, якая невялікая колькасць у нас гэтых пер'яў, раз такі дзіўны чалавек.
Мае залатой Але давайте да вашего відео. Все ж таки я так зразумеў, что вы маеце на увазе сваё апошняе крайняе відео ці апошняе відео, якое было прысвечана 20годдзю 20-м годкам уваходжання шэрагу краінаў усходняй Еўропы, у тым ліку Польшчы, у якой мы знаходзімся у склад Еўрапейскага Саюза. Тады вось шэраг краінаў наших суседзяў, то есть усходняя Еўропа умоўна падзялілася на тых, хто увайшоў у Еўросаюз, як Польша, краіна Балты, тая ж самая там Венгрыя, і тыя, хто вырашыў, што а мы ідём, не, как это, я за цывілізаваным светам Беларусь не паведу. І павёў у некуды іншы бок. І зараз што? Вот што вы хацелі сказаць сваім відэо, калі ласка? Ну, глядзіце, мы дагэтуль там 2 месяцы зрабілі некалькі відэо наконт таго, ну, як зараз жывуць эканомікі, у першую чаргу эканомікі, па-другую гэтыя жыхары Латвіі, Эстоніі і Літвы. Ну і ці сапраўды у них няма ніякай прамысловасці, ці сапраўды у них там падае насельніцтва, ну і ўсё астатняе, тое, што існуе зараз у беларускай прапагандзе. Вот, дарэчы, это вельмі важнае пытанне. Я не ведаю, колькі там гадоў 6-7 таму я у Вільні выпадкова дзе-то там у цэнтры Вільні сутыкнуўся з мясцовым жыхаром, дзядзькам такі, ну, скажем так, інтэлігентнага, ну троху бомжаватага віду, які сказаў так: у вас-то в Беларусі ваш-то там вот усе заводы захаваў, а у нас же ж тут у Літве вот усё позакрывалася, якія былі і радуе там тэхнікі, электронікі, выдатныя там заводы там і іншае нешта, а зараз нічога няма, а вот у вас там вот маладзец. Ну, видите, бачыце, жыццё ў мінулым гэта першы прызнак старасці, кажуць. І вось так адбываецца, таму што ў Літве і ў Латвіі і ў Эстоніі прамысловасць буйнейшая за беларускую, там больш прамысловасці. Другое, што там зачыніліся савецкія заводы, таму што яны, калі пачалася канкурэнцыя з усім светам, калі не стала мяжы, так высветлілася, што яны адсталі на дзесяткі гадоў, што яны просто не могуць канкураваць з іншымі сусветнымі вытворцамі. Але адчыніліся новыя, якія, ну, нармальныя сучасныя еўрапейскія заводы. Там прамысловасці болей, чым у Беларусі, у тым ліку і буйной прамысловасці там болей. Но об этом мы казалі у іншых відэа. А гэта было такое, ведаеце, падсумаванне з нагоды 20годдзя уступа гэтых краін в еўрапейскі звяз, і мы зрабілі на 12 хвілін гэтыя вынікі працы гэтых краін за 20 гадоў і вынікі параўнальныя Беларусі. Ну, 12 хвілін там вельмі проста, там 6 паказнікаў, мы аб іх разважаем. Ну і што? Ну тое, што якія высновы, вынікі такія, тое, што разумеюць любы нармальны чалавек, які пажыў там, пажыў тут, які бачыць, што рэальнасць адбываецца. Розніца амаль у 2,5 разы. Калі мы глядзім на эканоміку, то мы бачым, што асноўная розніца пачалася не тады ў 90-е ці ў нулявыя годы. Асноўная розніца радзілася за астатнія 10 гадоў. Вось 2013-2023, вось менавіта ў гэты момант гэта было, ну, можна казаць, што гэта страшнае дзесяцігоддзе для Беларусі. У нас не расла эканоміка, у этих краін яна вырасла там на 30%. І таму гэта вельмі такі паказальны. Але я рабіў гэты відос зноў такі разважаючы, ну, для каго я его раблю. Все уже паглядзелі Літва, Латвія, Эстонія, для чаго яно ўсе разумеюць. Аказалася, што не, высветлілася, што гэта некая такая балючая кропачка для тых, хто адсочвае тое, што мы з вами робім, і как бы натравлівае ботов. Таму што, ну, каб за 12 гадзін было 650 каментаў, я дагэтуль такого пад сваімі відосамі не сустракаў. І палова каментаў нармальныя, нармалёвыя. Людзі пішуць ці заўвагі некаторыя, ці вось тут недакладна. Ну, зразумела, калі ты кажаш вялікімі лічбамі, ты можа быць дзесьці недакладна, ты можаш памыліцца там на 5-10%, так? Такія ж каменты, ну, дзякую за працу і так далее. І палова гэта такое, ну, ведаеце, а вы былі ў Польшы? Там жа зусім няма на дарогах аўтамабілю. Там жа вельмі дорага, как бы, бензін. І там, как бы, старыкі не маюць магчымасці затанкаваць гэты палівам і паехаць кудысьці, а вось нашы ездзяць кожны дзень.
трэба не трэба ще паехаў. Так, калі мы з вами не ведаеце, не ведаю як вы, калі ты стаіш у корке гэтым у Варшаве 40 хвілін, ты разумееш, наколькі ён правы гэты чалавек, што зусім не вы просто па розных Варшавах ездзіце, ён па адной, вы па іншай. І вось такого глупства, типа, ведаеце, там патрабавання, калі б мы выходзілі в ЕС, былі б патрабавання зачыніць АЭС, зачыніць быйныя прадпрыемствы, там скасаваць сахар-цукровыя заводы, там зачыніць. Но гэта яшчэ продвинутыя боты, тому что есть просто боты типа такие, готовься, мы прыйдзем за тобой і колькі тебе платяць і так далей. Но все ж таки, аб чым я хотел сказаць, аб тым, что дзесьці ёсць, напэўна, метадычка. І там прапісана тое, што з'яўляецца небяспечным для рэжыму, і тое, на што можна заплюшыць вочы. І вось параўнанне Беларусі з Літвой, Латвіяй з'яўляецца настолькі небяспечным, што адмыслова туды натраўліваюць гэтых ботаў, і гэта цудоўна, таму што яны разганяюць прасмотры, там уже больше за 20 000 прасмотраў за непоўныя 24 гадзіны. Але чаму? Вот чаму менавіта краіны Балты такую выклікаюць рэакцыю? Ну, я думаю, что вы могли бы сами сказать, потому что, ведаеце, тому что беларус не можа себе параўнаць, напрыклад, з Швецыяй. Ну, дзе Швецыя, дзе Беларусь? Швейцарыі, так? А яшчэ, калі ён будзе разважаць там пра Брытанію, так это зусім, іншая планета. Для паляка ці для літоўца гэта зусім не іншая планета. Гэта, вось, сеў на самалёт і паляцеў. А для беларуса гэта нешта такое незразумелае. І таму параўнанне Беларусі з Брытаніяй не мае якой-то, не з'яўляецца праблемай для рэжыма. А вось калі мы кажам пра тое, што пра нашых былых наших савецкіх, да? Пра нашы вось гэта вот, літоўцы гэта ж амаль мы, латышы гэта ж яны ж тут былі і кудысьці пайшлі дурныя, но яны вернуцца, яны заўтра вернуцца, яны заўтра зразумеюць, як ім добра будзе, калі яны пайдуць зноў да Крымля, будуць сябраваць з Пуцінам, з Лукашенко. Гэта адчуванне, што мы жылі ў адной камунальнай кватэры, былі асобныя пакоі, але ўсё ж такі гэта была адна камунальная кватэра, і яны кудысьці пайшлі, дурненькія, і мы за імі падглядаем у гэтую самую замочную гэту скважину. Так? Таму гэта вось такое адчуванне, што яны зусім як мы, і гэта балюча для часткі грамадства глядзець, наколькі далёка яны прасунулі. Спадарыцца, а па лічбах, вот, можа быць, ўсё ж такі, тыя лічбы, якія вы агучылі, вот можем вот зараз агучыць, пра што мы гаворым, а то людзі... Глядзіце, мы гаворым пра тое, што калі мы параўнаем цалкам, ёсць паказнік ВУП. ВУП это толькі колькі робіць эканоміка цалкам, так? І калі мы параўнаем яго на аднаго чалавека, гэта вельмі такі паказнік, які паказвае, дзе знаходзіцца эканоміка. Ёсць паняцце парытэт пакупніцкай здольнасці, гэта такая карэкцыя для коштаў. Гэта карэкцыя па коштам. Там улічваецца кошт на ЖКГ і кошт на бензін, усё астатняе, што кажуць пра беларускім тэлевізіі. І от калі мы бярэм Літву, то там уже з улікам гэтых коштаў, розніцы ў коштах, $48 000 на аднаго чалавека. А ў Беларусі гэта ж паказнік па ППС, па пакупніцкай здольнасці, 22,6. Вось тут ёсць розніца ў 2,5 разы. Гэта ўжо з улікам гэтых коштаў на ЖКГ і на бензін. Таму што калі б мы іх не ўлічвалі, розніца была бы раза ў 4. І гэта ілюстроўваецца на тым, што мы бачым, колькі выдаткаў будзе ў літоўцы на харчаванне, меней за 20%, і ў беларуса 38%. І вельмі дзіўна, ведаеце, што вельмі дзіўна, што я залез у гэту самую Саўбелію, савецкую Беларусь, і яна ў 2014 годзе пісала аб тым, што ў нас такія ж самыя выдаткі, 38%, былі ў 2013 годзе. Мы нікуды не прасунуліся за 10 гадоў. Мы засталіся на адном месцы. Але і не ўпалі. Стабільнасць наша ўсё. А хто ўпаў? Ніхто не ўпаў. Ніхто не ўпаў. Няма тых, хто ўпаў. Таму што эканоміка, яна так пабудавана, калі ў цябе няма вайны і калі ў цябе няма Мадуры ва ўладзе, таму што ў Мадуры ўпала ў 4 разы эканоміка. Вось дзе кіруе прафесіянал, работаюць, адайдзіце, не падходзіце, не дай Боже. Так? Но калі ў цябе няма Мадуры ці вайны ў краіне, яна натуральным чынам расце на некалькі адсоткаў. Сама сабой. Так яна пабудавана, так пабудаваны людзі, так працуе эканоміка. Таму не ўпаў ніхто. І не ўпаў гэта не дасягненне.
За гэта не трэба хваліць. Трэба параўноўваць з тым, што адбылося ў іншых, і параўноўваць за астатнія 10 гадоў, а не параўноўваць з рэжыме. А вы памятаеце, як не было калбасы ў 94 годзе? Тыя людзі, якія радзіліся ў 94 годзе, уже скончылі інстытуты і нарадзілі сваіх дзетак. Не трэба памятаць, што было ў 94 годзе. Гэта была зусім іншая эпоха. Як это не надо. А лапці ўжо даўно снялі, а ў якіх хадзілі? Ай, да, снялі. 90... Лукашэнкі, вот дзе-то яшчэ ягоныя лапці там вісяць, як напамін. Пра што прайшлі? А партбілет, як мысліце? Партбілет, дык а што? Ён же ж захаваць усё лепшае з Савецкага Саюза, а партбілет это ж лепшае. Для чаго гэты хурал будуецца? Пленум ЦК КПСС. Ну, у гэтым всём, конечно, шмат мы жартуем, да? Но калі ты уважліва глядзіш на вось страны Балты, а пра Польшу мы яшчэ не зрабіў відос, яшчэ трэба зрабіць, конечно, ты разумееш, наколькі змяніўся погляд. Вось у нас ёсць некая фіксацыя, ну не то, што фіксацыя, а реальная фіксацыя на другой сусветнай вайне. Уся філасофія Беларусі, рэжымная Беларусі, пабудавана на том, што адбылося у часы 80 гадоў таму. На нас там напалі, мы страцілі траціну тэрыторыі. Калі б гэтага не было, у нас было бы 17 мільёнаў, што хлусня. Калі б гэтага не было, так мы патрабуем некалькі мільярдаў долараў, там, што таксама хлусня, там трыльёна долараў налічылі. Але у іх ідзе размова аб тым, што адбылося 80 гадоў таму. Калі ты прыйдзеш да Літвы, Латвіі ці Эстоніі, яны ставяцца да вайны так, як да усялякай вайны. Так, да Першай мировой войны, да іншых войн, видите, там, расійска-шведская война, ці чымсьці іншым. Война за 10 стагоддзяў там існавання, войн было 300. І война другая сусветная, гэта толькі адна з гэтых самых войн. І ў гэтым настолькі буйное адрозненне філасофскае. Ну, і, конечно, гэта погляд у будучыню, а не погляд у мінулае. Так што вось таким... Я удакладню, атрымліваецца, што вот все гэтыя аргументы, што ну да, яны больш атрымліваюць, але колькі яны плоцяць за камунальную гаспадарку, за ўсе гэтыя расходы, а паглядзіце, колькі ў іх палка варонай калбасы каштуе, а колькі ў нас, то есть яны не працуюць. Ну, яны зусім не працуюць. Слухайте, глядзіце, вы берете там гэта самае $550 чыстымі сярэдні заробак у Беларусі, адлічыце ад яго там $50 на камуналку. Яна у нас $50, яна у нас нема за $10 уже камуналкі. І адлічыце ад яго расход на харчаванне, они у беларусаў будуць там 40% ад дохода. Ну, тут трохі іншы разлік, но тым не менш. Гэта будзе там амаль там 200 там, $. Так? А з другого боку возьмите гэтага самого літоўца, у которого ну там сярэдні заробак пасля гэтых самых падаткаў будзе там амаль 1200 там з чымсьці, і ён заплоціць там зімой, ён заплоціць $200 за камуналку, летам ён заплаціць там $80 за камуналку. І ён заплаціць тыя самыя там 200 з нечым там ну 250 за прадукты харчавання, таму што ў яго 20%, а не 40%, як у нас. І ў яго застаецца яшчэ некалькі соцень на жыццё. У Беларусі амаль нічога не застаецца. Вось і ўся праўда. Таму што гэтыя выдаткі на ЖКГ, ну гэта асобны прыклад, гэта толькі адзін з коштаў. А далей пачынаюцца вельмі цікавыя рэчы. А калі мы кажам, ну, напрыклад, пра кошт, ужо зараз кошт зноў іпатэкі, якая існуе там у Беларусі, якая існуе у звычайных краінах, такіх як Польша і Літва, ну ўсё ж вярнулася. Зараз жа у нас уже з гэтай стараны Буга, у Польше ці ў Літве, ну, уже інфляцыя ў 2,5 разы меншая, чым у Беларусі. Ўсё прыйшло на свае месцы, ўжо ёсць там іпатечныя крэдыты па 5-7% таго, чаго няма цалкам у Беларусі. Таму вось гэта параўнанне, яно не ў бок Літвы. І гэтыя прапагандысты чапляюцца толькі за, ведаеце, за асобныя лічбы, якія, ну, неяк успрымаюцца беларусамі. А як жа так, я буду плаціць $200 за камуналку? Ну, калі ты будзеш атрымліваць 1300, то, может быть, ты будзе нармальна. Может, ты погодишься платить? Слушайте, вот вы рассказываете про то, як бедно там ничего не застаецца у беларусаў пасля ўсіх гэтых выплат, а ў той же час нейкі пік по продажы і пакупцы кватэраў. Так кватэр мало. Кватэр мало. Таму пік. Все. Ну, Польша таксама пік. Я калі гляжу, колькі каштуе кватэра ў маём любімым Кракове,
Ну гэта ж трындзец, там же по 4000. І гэта ну, у доларах. І гэта азначае, што гэта пік. Вось так выглядае пік. У Беларусі кватэры там колькі зараз? Ну 1800 у Менску, у сталіцы 2 мільёны насельніцтва. У Кракове 4000 за квадрат. Гэта не сталіца. Таму ну, пік бывае пік рыначны. Мало кватэр будуецца пік. Много кватэр будуецца, няма піку. Добра, яшчэ адзін аргумент. Так што, не ўсе з'ехалі? Там же все говорили, что з'ехали, ўсё, моладзі не засталося. Раней говорили толькі про краіны Балты, зараз ужо нібыта і про Польшу гавораць, там все некуды яны там все з'язджаюць. Правда выглядае так. У Эстонии расце насельніцтва астатнія 10 гадоў. Расце, не падае. У Літве, прабачце, у Літве расце насельніцтва апошнія 5 гадоў. У Эстоніі насельніцтва падае, але ў Беларусі падае хутчэй, чым прабачце, у Латвіі. У Латвіі насельніцтва падае, але ў Беларусі падае хутчэй, чым падае ў Латвіі. У нас хутчэй как бы людзі з'язджаюць, паміраюць, чым у Латвіі. І астатні год у Латвіі был паказнік, што насельніцтва вырасла, але яно вырасла толькі з улікам таго, што 43 000 украінцаў прыехалі да Латвіі і засталіся ў Латвіі, толькі з гэтым паказнікам. Таму нам трэба глядзець на сябе, на Беларусь, тое, што адбываецца, таму што адбываецца катастрофа. Зараз з насельніцтвам Беларусі адбываецца менавіта гэтае слово, гэта катастрофа. І не казаць нічога пра Балтыю, бо калі мы кажам, ведаеце, пра 30 гадоў, яны там страцілі 30% насельніцтва ці 20%, ці там як Эстонія 12, так трэба ж разгортваць гэту карцінку так, што так з'ехалі рускамоўныя, якіх палічылі акупантамі. Но гэта было ўжо 25 гадоў таму. Так частка насельніцтва паехала ў 2011 працаваць на захад, калі не атрымалі магчымасць взяць свой паспарт, эстонскі, латышскі, латвійскі, літоўскі, і паехаць працаваць да Германіі ці да Брытаніі без усялякіх дазволаў. У меня пытанне, калі б беларусам дазволілі працаваць сантэхнікамі ў Германіі па беларускаму паспарту, без візы, без дазволу на працу, вот просто взяць і паехаць працаваць за, не ведаю, за 3000 еўра ў месяц. У нас бы колькі засталося ў Беларусі сантэхніку? Я так разумею, што у нас бы как бы открылся бы сантэхнічны інстытут, открылся бы, каб рыхтаваць сантэхніку. Таму трэба глядзець уважліва, но а самае галоўнае, што вось гэтае пытанне аб тым, што там падае насельніцтва, гэта размова 10гадовая, а то і 30гадоўнай даўнасці. Гэта было тады. Калі мы лічым на тое, што адбываецца зараз, то Беларусь у катастрафічным стане. А з краінамі Балтыі ўсё нармальна. Калі ўсё нармальна, адкуль яны бяруцца ў такой колькасці так званыя еўраскептыкі? Слухайце, калі у вас есть магчымасць разважаць, публічна размаўляць, калі у вас дазволена крытыка, калі у вас Еўрараду не павінна з'язджаць у Варшаву, каб працаваць, а працуе на месцы дзесьці ў сталіцы, у вас у грамадстве з'яўляюцца розныя думкі і розныя погляды. І ў тым ліку там погляды, а можа нам не трэба, можа давайте паглядзім, што адбываецца там у Брытаніі. Брытанія выйшла з еўразвяза, і нічога з яе не зрабілася, ніякай катастрофы ў Брытаніі не произошло, а Швейцарыя і не выходзіла ў еўразвяз. Таму гэта нармальна, калі частка грамадства гаворыць: а давайте паразважаем, можа нам не трэба, можа нам трэба па-іншаму. Час ідзе, і можна разважаць аб гэтым. Другая справа тое, што ў крызісныя часы заўсёды, ведаеце, заўсёды ёсць такая маргінальная частка грамадства, якая жыве з такім паняццем скралі. Усё скралі, усё гэтае тыя, якія пры ўладзе, ўсё ў нас скралі. Но калі часы нармальна, іх там не больш за 10% грамадства. Калі адбываюцца крызы, мы бачым, што адбылося ў Расіі ў 93 годзе, калі нечакана Жыриновскі выйграў выбары ў Госдуму. Таму што ён бегаў, казаў: ну, скралі, ўсё скралі ў нас. Так? Таму у часы крызаў вось гэтая частка, якая вельмі простымі думкамі кіруецца і верыць дэмагогам, яна расце, але яна не расце, ну, там вышэй за 25-30% у грамадстве. Мы можам гэта пабачыць там па Францыі, па іншым нейкім краінам, і гэта нармальна. Ведаеце, гэта працэс сама такого рэгулявання арганізма дзяржавы. Калі ты гэтага не дазваляеш, у тебя атрымліваецца, ну, ведаеце, як у Расіі заўсёды. Все тихо, потом херяк, революция, смута, все, ну трындец в краине, развалилась краина. Потом опять все тихо, потом опять революция.
калі ты не дазваляеш грамадству існаваць у натуральным в гэтым дыалоге, існаваць еўраскептыкам, аптымістам, некім узаемадзейнічаць у парламенце, у тебя адбываецца вось такі жыццё з рэвалюцыямі. Калі у тебя нормальное грамадство, то у тебя может быть и там демонстрация этих фермеров, у тебя может быть и там страйк этих выкладчиков, нешта іншае, але гэта нормальная демократычная размова у нормальным грамадстве. Гэта рухае грамадства наперад. Таму нормально. Нормально тое, што есть часткі еўраскептыкаў. Зараз іх столькі, праз 5 гадоў будзе столькі, але я нагадаю, памятаеце, як казалі, што Грэцыя выйдзе з еўрапейскага звяза. Вось ужо заўтра. Гэта было ўжо там 15 гадоў таму. Нікуды Грэцыя не падзелася. Все нормально. Подкупілі. Вот, дарэчы, просто тэму згадалі пра розныя там погляды, дыскусіі, ўсё астатняе. Скажите вашу пазіцыю, хотя я думаю пазней, ну ладно. Зараз выплыло выказванне Івана Краўцова з нагоды таго, што развал России гэта страшна будзе для Беларусі, што, маўляў, там пачнецца смута, грамадзянская вайна, ўсё такое. Вы не ведаеце, пра што марыце, а мы шмат разоў гаварылі пра тое, што ўсе нашыя спадзяванні на тое акно магчымасцяў, якія дае параза России у вайне з Украінай, і адпаведна можа быць нейкія там смута ўнутры, развал, калі яны будуць сваімі займацца, не ведаю, там тым разборкамі, войнамі, тим што, каб мы паспелі выскачыць. Вот Краўцоў кажа, не-не-не, ніякага развала России, потому что гэта будзе яшчэ горш. Ваша позиция? Ну, я ведаю погляды Івана Краўцова, мы об гэтым так на коридоре размаўлялі, і ён жа як чалавек вельмі адукаваны і лагічны, кажуць лічбамі, амаль лічбамі, да? І калі мы себе вот уявім, як будзе выглядаць развал России. Ну так, з пункту гледжання палітычнага, гэта будзе магчымасць для Беларусі. Як яна была ў 1917 як развал Советского Союза быў, так і тут. Гэта магчымасць. Але другой часткай гэтай магчымасці будзе падзенне беларускага экспарту, падзенне беларускай эканомікі і падзенне ўзроўню жыцця беларусаў. Мы разумеем, што гэта будзе. Мы разумеем, што гэта будзе небяспечна і што Беларусі адчуюць на сваіх гаманцах гэты самы развал. Гэта па-першае. Па-другое, добра, калі мяжу, калі атрымаецца мяжу пабудаваць па Смаленску хутка. Вось так, ведаеце, как бы там пачаўся, не ведаю, наступны бунт Прыгожина, але такі, які будзе ўжо такі нармальны, такой нармальная бойка паміж шмат якімі сіламі ўнутры, і нам атрымаецца пабудаваць мяжу, ну, за тыдзень ці за месяц. Добра, калі у нас, ведаеце, ўсё нешматлікае беларускае войска встане на мяжы з Россией і скажа, не, ўсё, пацаны, вы там как бы сябе можете рабіць все што угодно, кідацца гэтымі какашкамі друг друга ці бомбамі, але нас не чапайце. Добра, калі атрымаецца вось гэтак пабудаваць адносіны. Але калі не атрымаецца, калі гэта выліцца да нас і гэта вось кроў і забойства, можа быць і так. Может быть, так об этом кажа Краўцоў. Таму как бы мара аб смуце і у России і магчымасці, яна как бы існуе разам вось з тым, што будзе падаць узровень жыцця, зразумела, на некаторы час, і будзе как бы пагроза вось такой прыхода гэтай бяды і ў Беларусь. Але я ўсё ж таки лічу, што ў Беларусі ёсць свае нацыянальныя інтарэсы. Наши нацыянальныя інтарэсы ў тым, каб Беларусь была незалежнай дэмакратычнай еўрапейскай дзяржавай. Уваходзіла ў Еўразвяз, прабачце, ці не ўваходзіла, гэта пытанне для беларусаў, гэта доўгае пытанне. Але мы павінны існаваць сябе ў еўрапейскім, па-першае, культурным некам гэтым прасторы. Таму я ўсё ж такі за тое, каб мы дажылі да гэтага. І смута ў России гэта найхутчэйшы шанец для Беларусі, і мелі адносіны з наступствамі гэтай смуты і змагаліся за Беларусь. Таму што, ну, усе іншыя шляхі яны значна даўжэйшы. Но далёкая мэта. Конечно, я жадаю бачыць і Россию таксама сучаснай дэмакратычнай дзяржавай, якая не нясе з сабой небяспеку ўсяму свету, у тым ліку і Беларусі. Але да гэтага вельмі далёка. Но я, калі б гэта залежала ад мяне, то я бы лепей меў наступства, змагаўся з наступствамі гэтай самай смуты,
чым чакаў бы не тихонечка яшчэ 10 ці 20 ці 30 гадоў пасядзім. Карацей кажучы, Александр Кнырович за смуту і развал у России. Я вырашыў, все, пачынайце. Сяржук піша: цяпер адзін з ключавых пунктаў, чаму у краінах Балтыі кепска, што быццам адтуль усе з'язджаюць, для ябацяк выпаў. Бо з Беларусі з'язджае больш, пры тым, што беларусам для гэтага нашмат больш перашкод. Так, что тут яшчэ? Вожык, так, агент Раймон пытается, спадзяюся, что это не Анатоль Лебедька. Калі будуць дэбаты госця з Кабанавым? Кабанаў запрашаў. Слухайте, ну у нас, по-перше, я готов с Александром дебатировать, спадзяюся, что яны будуць больш такие, ну, больш накіраваныя ў будучыню, чым былі астатні раз на Еўрараду. У нас гэта была прапанова Балаганова, і пытанне толькі ў тым, калі мы знойдзем для гэтага час на наступным тыдні. Я готовы, і да Александра тут звяртаюся, што, канешне, я готовы. Давайте пашукаем пляцоўку, каб гэта зрабіць да выбараў, а не пасля. Ну, в принципе, дэбатаваць можна і пасля, чаму не. Хаця, да, выбараў, яно больш как бы... Александр у спісе узначальвае, здаецца, узначальвае спіс, так, волі пасля сыхода Кабанчука. Я трэці нумер у іншым спісе. Ну, але фактычна стаў тварам вось гэтага спісу блока Прокоп'ева Егорова. Кныровича там не напісана, але дзе Прокоп'ев, дзе Егоров, нешта нідзе не відаць. Ну, Прокоп'ев апошнім часам з'явіўся у сябе на YouTube-канале, але как-то вот паўсюль, куды не паглядзіш, Кнырович. Так что не ведаю, там под словом блок, что ли, Кнырович зашифрованы там ці што. Слушайте, давайте, я заўсёды казаў об том, что надо ставиться до блока Прокоп'ева Егорова, як до 35 асобных чалавек, кожны з якіх з'яўляецца, ну, асобай з уласнымі поглядамі, і кожны прафесіянал у сваёй сферы і з 15 краін. І таму давайте казаць пра каманду. Ну так, я з'яўляюся больш зараз тварам, больш гавару, але ўсё ж такі гэта адзіны блок, адзіная каманда. І ведаеце, будзе канферэнцыя у паслязаўтра, так? У нядзелю. І таксама там будуць прамовы палітычных лідараў. Першы раз у сваім жыцці я буду нешта казаць на палітычную тэму. Будзе там 7 хвілін. І калі я рыхтую гэтую прамову, ведаеце, якое пытанне ў мяне ўзнікла. І гэта сур'ёзнае пытанне, я спадзяюся, што мяне зразумеюць нашы гледачы. Вось зараз Светлана Георгіевна Ціхановская нічога не кажа пра выбар. І даже з'явілася такое пісьмо нейкае, зварота ад удзельнікаў выбараў, там то ли 6, то ли 8 спісаў. Мы не удзельнічалі, мы не падпісвалі гэты зварот. І там такі, ведаеце, зварот і да Светланы Ціхановскай, типа трэба промо на выборы, і да незалежных СМІ, аб тым, што незалежныя СМІ павінны как бы больш прасоўваць гэтыя выборы. І для мяне, ну, я з гэтым не згодзін, з гэтай пазіцыі не згодзін, і таму мы не падпісвалі гэты зварот. Чаму? Таму што, па-першае, ну, я бачу, як працуе Еўрараду на гэтыя выборы, у першую чаргу. Ну, кожны дзень на Еўрараду хтосьці са спісаў выбарчых нешта кажа, і дзякую Еўрараду за тое, што яны прасоўваюць гэтыя выборы, і дэбаты, прабачце, там мои дэбаты з Ярославом Григорьевым, якія я прайграў у выніку. Тым не менш, я бачу, што робіць, напрыклад, Белсат. Дзеля гэтых выбараў таксама шмат працуе. Я бачу, што робіць Балаганаў. Таму нельга казаць, што там шмат якія СМІ не прасоўваюць выбары. Ёсць асобная пазіцыя. Галоўнае адметна, што Балаганаў, ты чуеш? Цябе ўжо запісалі ў беларускія СМІ. Ну, слухайце, па выніку, как бы, ён працуе на беларускую аўдыторыю. Ну, што мы можам казаць? Працуе. Калі ён пачне працаваць на аўдыторыю швейцарскую, напэўна, яму падзякуюць швейцарцы. Добра, давайте вернемся. Чаму вы не подписали? Да, таму што я лічу, што СМИ добра работаюць з выбарамі, і у нас не работаюць з выбарамі «Зеркало»,
не ведаю, как зеркало или люстерка, как будет так правильно казать. Так, как у іх написано зеркало. Зеркало. Не работать з выбарамі зеркала, але зеркало лічыць, што гэта не цікава іх чытачам. Добра, не работать, не работать. Таму не трэба. Я не згоден з гэтым пунктам, і больш за тое, я не згоден з зваротам да Светланы Георгіевны. Чаму? Таму што Светлана Георгіевна, маюць уже 4-летні амаль палітычны досвед. І калі яна нічога не робіць у гэтым накірунку, то гэта не выпадковасць, гэта такі выбар. І нам трэба... Для чаго патрэбен Коордынацыйны савет? Для таго, каб быць незалежным. І калі адбываецца так, што выбары ідуць без Светланы Ціханаўскай, так гэта вельмі добра паглядзець, а чаго каштуюць іншыя палітычныя персоны без удзелу Светланы Ціханаўскай. Гэта вельмі добра такі... размова ж не ідзе, каб Ціханаўская там сказала, там нейкім чынам падтрымала, умоўна кажучы, там альбо Добравольскага спіс, альбо Прокоп'ева, альбо Латушкі, ці яшчэ каго-нибудь, Мартынавай. Так. І размова ж ідзе пра тое, каб яна заахвоціла шараговых выбаршчыкаў да удзелу ў выбарах. Так вось, гэтага не адбылося, і гэта уже запозна. Уже застаўся 1 тыдзень, уже не шмат чаго яна можа зрабіць. Но вельмі цікава паглядзець, чаго каштуюць усе астатнія без Светланы Ціханаўскай. У тым ліку Прокоп'еў з Егоровым і я, у тым ліку Латушка, у тым ліку Мартынова і ўсе астатнія. Вось калі няма Ціханаўскай зусім на поле, уехала на, не ведаю, на год адпачыць кудысьці у Дамінікану. Можа чалавек стаміцца. Чаго мы каштуем? Таму мы не падтрымлівалі гэты зварот, але галоўнае не гэтым. Для мяне галоўнае, ведаеце, у чым? Вынікі гэтых выбараў не за каго прагаласуюць, а колькі людзей прагаласуюць. А мы разумеем, што ёсць шмат страху. Так вось, вынікі гэтых выбараў для мяне гэта адказ, ці існуе такое паняцце, як мы. Мы. Вось былі мы, без мяне, я сидзеў за кратамі, але былі мы на плошчах і вуліцах Беларусі ў жніўні 2020 года. І асноўнае адчуванне людзей, з якімі размаўляю, аб тым, што з'явілася, мы пабачылі, насколькі нас многа. З'явілася салідарнасць, з'явілася адчуванне адзін аднаго. З'явіліся мы. Так вось, ці існуюць гэтыя самыя мы дагэтуль? Калі існуюць, тады можа быць палітычнае прадстаўніцтва ў том выглядзе, якім есть, можа быць нейкі дальнейшы рух. Калі гэтага мы ўжо не існуе, так у нас зусім не палітычныя праблемы. Вось што для мяне цікава, но будзем шукаць адказы. Але ўсё ж таки, як вы лічыце, наколькі можна чакаць вялікую актыўнасць людзей да гэтых выбараў? Наколькі ўсё ж таки яно з улікам таго, якія складанасці ёсць для того, каб зарэгістравацца, актывізавацца, прагаласаваць. Я ўжо не кажу ўвогуле пра зніжэнне ўзроўню палітычнай актыўнасці ў грамадстве. І ці будзе ўсё ж таки, калі там прагаласуе там умоўных 5, 7, 10 тысяч, мець нейкі ўсё-таки аўтарытэт гэты орган? Давайте так. Мне есть асабістае стаўленне. Я лічу, што незалежна ад таго, колькі людзей прагаласуе, гэта будзе мець вес, вагу. Чаму? Таму што гэта таксама будзе такі чэсны, сумленны адказ на тое, колькі людзей сапраўды зацікаўлены беларускай палітыцы. Гэта чэсны адказ. Нічога больш. Так? Мы разумеем, што працуе супраць. Супраць працуе, па-першае, калі ў 2020 годзе прапанавалі галасаваць за прэзідэнта краіны, які будзе вырашаць лёс краіны. У нас зараз усім іншая сітуацыя. Гэта працуе ў мінус. У мінус працуе палітычны пераслед. Канешне. Рэпрэсія, палітычны пераслед. У мінус працуе негатыўнае стаўленне за дэпалітызацыя за гэтыя 3,5 гады, таму што дэмакратычныя сілы не шмат чаго дасягнулі, лічаць гледачы. Але ў гэтым моменце я запытаюся, а калі б іх не было, якое было бы становішча? Але ўсё ж такі, то, што існуе, то існуе. Я магу пералічыць яшчэ некаторы такі негатыўны ўплыў. Гэта ўсё працуе ў мінус. Што ў нас працуе ў плюс?
Што будзе добрага таму, хто прагаласуе, таму, хто прайдзе гэтую працэдуру, а без яе нікуды. Калі мы кажам пра сапраўдныя выбары, не пра галасаванне ў чаце, там паставце за каго, хто вам больш падабаецца. Не ведаю, там Пазняк ці Цапкала. Калі мы кажам пра сапраўдныя выбары, то чалавека трэба верыфікаваць. Верыфікуем мы яго толькі так, як было зроблена Паўлам, і калі ён кажа пра бяспеку, я слухаю, што ён кажа, я разумею, што так, гэта бяспечна. Ніхто не будзе збіраць ніякія асобныя даныя, не будзе ніякай базы, якую можна скрасці і так далей. Але мы разумеем, што гэта трэба там папрацаваць, нельга проста паставіць там крыжак і так далей. І нема шмат таго, што працуе ў плюс. І больш затое там сам статус Координацыйнай рады, ён таксама працуе не плюс. Таму мы разумеем, што будзе нейкі вынік, які не будзе там у сотнях тысячах, як сказаў Лібер. А якая розніца? Будзе там 5, 15, ці 35, ці 50? Ну, насамрэч-то вялікай розніцы-то нету. Насамрэч. Паміж 15 і 50. Таму я ў гэтым моменце вельмі сам себе спакойны. Я, конечно, жадаў бы, каб было болей, калі мне просяць прагноз ад 5 до 100 тысяч. А калі больш дакладна, так я не ведаю. Хочаце, говорит, прогноз, я вам дам яго, но дакладна нічога не скажу. Дзякую вялікі, тым не менш, за цікавую размову. Я яшчэ раз нагадаю, што ўсім, каму цікава, тыя могуць далучыцца да канферэнцыі, якая будзе адбывацца ў нядзелю гэтую у Варшаве. Можна папрысутнічаць, будуць прадстаўнікі ўсіх выбарчых спісаў, пагаварыць, паслухаць, задаць пытанні. Ну і, безумоўна, задавайце свае пытанні у каментарах, і прычым не толькі пад YouTube-каналам і відосамі Кныровіча, які там назбіраў ужо 650 каментароў ад розных прыхільнікаў з ботаферм, але і пад YouTube-каналам Еврорадыо. Подписывайтеся, расширвайте, пишите свои каментары, лайкайте, ведаеце самі ўсё. Людзі дасведчаныя, вопытныя, вучаныя жыццём і усім астатнім. Жыве Беларусь, што? Прабачце. Павінен дадаць, што 19 то, што будзе 19 будзе транслявацца таксама і ў Ютубе, таксама вы сможете об гэтым назіраць за гэтым у такім наўпроставым эфіры. Прабачце, калі ласка, вы хацелі скончыць. Ну да, я уже хацеў завяршыць, ну але ж, как говорится, апошняе слово, прывык ужо ўсё ж таки гаспадар Александр, што апошняе слово ён мае права на гэтую функцыю. Дзякуй вялікі. Заўсёды прыемна з вами пагаварыць. Да сустрэчы і жыве Беларусь яшчэ раз. Дзякуй.